Добрый дзень, шаноўнае спадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць у новым выпуску падкаста, але гэта будзе незвычайны выпуск, гэта будзе эксперымент. Хачу паспрабаваць новы фармат, навіновы фармат выпускаў, прыкладна за месяц-два збіраць навіны, якія адбываліся у сферы в вобласці гістарычнай навукі Беларусі і збіраць такі дайджэст. Гэта пілотны выпуск такога фармату. Тут я буду збіраць навіны за люты. Я записываю гэта дома, таму на фоне вы можете пачуць гукі майго дзіцёнка, Якуба, і іншыя гукі з побыту мамы ў дэкрэце, таму, ласка, не здзіўляйцеся. Што, калі спадабаецца, то буду спрабаваць рабіць так рэгулярна. Пішыце вашы каментарыі, водгукі, мне будзе гэта вельмі важна і цікава. Увогуле, зваротную сувязь. Паехалі! Рубрика «Не чытала, але ўхваляю» альбо кніжныя навінкі. Першая навінка, якая мяне вельмі ўсцешыла за люты, гэта выданне «Вадзіца царыца, ўсяму свету памачніца». Беларуская замова з пераказам на рускую і перакладам на англійскую мову. Укладальніца Тацяна Володзіна, доктар філалагічных навук і госця нашага падкасту. Унізе будуць спасылкі на нашы выпускі Тацяны Васильевны. І гэта вельмі класнае выданне. Па-першае, сюды ўвайшлі тэксты замоў, якія збірала Тацяна Володзіна працягу больш за 20 год сваіх экспедыцый. Натуральна, невялікая толькі іх частка. А таксама, як я ўжо казала, ёсць пераказ на рускай і пераклад на англійскую мову. Акрамя таго, выданне вельмі прыгожа аформлена ў стылі беларускіх выцінанак. Ён такога альбомнага фармату, невялікая па аб'ёме, 175 старонак, вельмі прыгожая. З гэтай жа серыі ў 24 годзе выйшлі зборнікі беларускіх народных прыказак, добрая прыказка, як да мяшка прывязка, і зборнік беларускіх народных легендаў і былічак, адкуль праўда і крыўда. Вельмі прыгожае выданне, цікавае, вельмі рэкамендую. Інна Калечыц, таксама госця нашага падкасту, выдала монографію «Корпус графіці Полацкай Спаса-Преображенскай церкві, лестніца, балкон, хоры», выдавецтва «Квадріга». Гэта ўжо трэцяя монографія спадарні Калечыц з графіці Спаса-Преображенскай царквы. У гэтае выданне ўвайшло больш за 900 графіці на лацініцы і кірыліцы, якія былі створаны, прадрапаны на працягу існавання царквы з 12 стагоддзя. А сюды ўваходзіць таксама графіці з балкона, які з'явіўся пасля ремонта і перабудовы храма іезуітамі ў 17 стагоддзі. Да графіці ёсць каментары, разбор тэкстаў, вызначэнне храналогіі і іменны і храналагічны указальнік. Гэта ўжо трэцяе выданне графіці Спаса-Преображенскай царквы, і гэта літаральна тысячы надпісаў і малюнкаў і цікавых помнікаў эпіграфікі. Спасылка на размову са спадарняй Калечыц будзе у апісанні. Калі ласка, запрашаю. Абароны дысертацый. 20 лютага 25 году адбылася абарона дысертацый Селях Аксаны Александраўны «Трансфармацыя паўсядзённага жыцця беларускіх сельскіх дзяўчат у заходнім палесе 20-80 гады 20 стагоддзя» на саюсканні ступені кандыдата гістарычных навук. Вельмі цікавая работа. Па-першае, заходняе палесе, дзяўчаты, нейкія гендерныя пытанні. Па-трэцяе, 20 стагоддзе. Кажа, мне ўсё цікава. Я паглядзела аўтарэферат, структуру работы, і тут таксама шмат цікавага. Акрамя крыніцы гістарыяграфіі, гэта мы пралістаем, паглядзім структуру работы. Па-першае, у другой главе разглядаецца дзяўчына ў сямейных адносінах, становішча ў сялянскай сям'і, традыцыі выхавання сацыялізацыі, адукацыя. У трэцяй главе разглядаецца сельская дзяўчына ў грамадскіх адносінах, як частка сельскай грамады, разглядаецца асобным пунктам дзявочая субкультура, а ў тым ліку палавая ідэнтычнасць, разглядаюцца асаблівасці дашлюбнага жыцця, культура баўлення вольнага часу, і 4 глава прысвечана культуры жыццезабеспячэння, працоўным стратэгіям
і убранню заходнепалескай сельскай дзяўчыны. Канешне, аўтарэферат гэта для агульнага ўяўлення аб рабоце, але нават з таго, што ёсць, бачна, што вельмі цікавая работа. Поспехаў дысертанткі, няхай ВАК як мага хутчэй зацвердзіць гэтую абарону. 28 лютага адбылася абарона доктарскай дысертацыі панова Сергея Вениаминовича на тэму развіццю школьнай гістарычнай адукацыі ў Рэспубліцы Беларусь. І хаця гэта па педагагічных навуках, але імя панова Сергея Вениаминовича ведае кожны школьнік, напэўна, які рыхтаваўся альбо да здачы экзамена па гісторыі Беларусі, альбо да цэнтралізаваных тэставанняў і так далей, тому што, напэўна, праз рукі ўсіх прайшлі яго падручнікі і матэрыялы. Спадзяюся, што ўсё будзе добра, таксама жадаю паспяховай абароны і спадзяюся, што хутка у нас будзе яшчэ адзін доктар навук. Спасылкі на аўтарэфераты абедзвюх дысертацый будуць у апісанні выпуску. І дзве навіны, прысвечаныя спадчыне беларускіх татараў. Па-першае, сектар усходазнаўства Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа Акадэміі навук пачынае публікацыю на сваім сайце помнікаў беларуска-татарскага пісьменства. То бок там размяшчаюцца літаральна фота копіі ў PDF і JPG фармаце розных рукапісаў, якія былі адфотаграфаваныя альбо адсканаваныя ў экспедыцыях, пачынаючы з 2008 году. Зараз там выстаўлены, апублікаваны 2 рукапісы і апісанні да іх. Хутка будзе больш, так што, калі вам цікава спадчына беларускіх татар, заходзьце па спасылцы ў апісанні і цікаўцеся. Ад сябе дадам, што я аднойчы была на семінары па чытанню кітабаў, і гэта, канешне, магія, калі чытаеш арабскія літары, а там аказваюцца беларускія словы. І другая навіна. Той же сектар усходазнаўства прэзентаваў рукапісны збор архіва былога мядзельскага імама Алі Адамовіча, які жыў у першай палове 20-го стагоддзя, ён памёр у 45-м годзе, уласна кажучы. Рукапісны збор уключае розныя дакументы, і ён быў перададзены ў Нацыянальную бібліятэку Беларусі. Спадзяюся, хутка выйдзе дасяжна таксама для даследчыкаў. У лютым пачала актыўна весці свой блог яшчэ адна госця падкасту Спартак Алла, і так як яна егіптолог, то блог прысвечаны старажытнаму Егіпту. Вельмі цікавыя тэксты, вельмі цікавыя заметкі. Я шчыра вітаю спадарню Спартак у гэтым пачынанні і спадзяюся, што вам, аўдыторыі падкасту «Так склалася гістарычна», таксама будзе цікава. Ласка, пераходзьце па спасылках у апісанні. Ёсць ТГ-канал, ёсць Facebook, ёсць Instagram. Пераходзьце, падпісвайцеся, ставце лайкі, каменціруйце, каб чалавеку была дадаткова матывацыя дзеліцца супер цікавай інфармацыяй ад спецыяліста па старажытнаму Егіпту. Ніякіх іншапланецян, ніякай Атлантыды, толькі суворая праўда матка. На гэтым усё. Пішыце, як вам такі фармат, дасылайце вашы навіны для новых выпускаў і слухайце падкаст «Так склалася гістарычна». Да новых сустрэч!